гости ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Гарыць ужо. Пахвалёны Ісус Христос, паважаныя слухачы Радыё Марыя. Сёння не прайшоў міма, не прайшла міма такая госця Антаніна Гулько, хірург Мінскай абласной бальніцы. Уяўляеце сабе? Зараз усё даведаемся пра сістэму здароўя і аховы здароўя ў Беларусі. Вітаю вас, Антаніна, хвала Христу. Навекі. Што вас увогуле прывяло ў медыцыну? Вось я ведаю такія шляхі, у асноўным гэта перадача тата, мама, доктар, там такое вось. Вось раскажыце пра свой выбар. Чаму вырашылі быць менавіта хірургам і пайсці ў медінстытут? Шчыра кажучы, даволі у мяне трывіальная гісторыя. Я з дзяцінства марыла пра гэта, канешне, не пра хірургію, проста пра медыцыну. Пры тым, што там ніякім лягушкам я не рвала лапкі, як бы ўсё так даволі спакойна праходзіла. Я любіла біялогію, больш такі натуральныя навукі. І толькі ўжо потым, калі пайшла, ўжо, напэўна, калі пайшла ў медыцыну, калі паступіла, я ацаніла альбо ўсвядоміла, што ўсё-такі сямейныя таксама сувязі ўплывалі ў сэнсе тым, што мае бабуля і дзядуля былі звязаны з медыцынай. Дзядуля быў тэрапеўтам, а бабуля фельчарам. І я потым, як бы гэта ўспаміны з дзяцінства, калі мы вельмі шмат праводзілі ў гэтым кабінеце, і калі яна прымала і рабіла нейкія там працэдуры, маніпуляцыі. Вельмі шмат там майго дзяцінства прайшло. Я любіла ўсе гэтыя пахі, ўсе гэты звон, не ведаю, што там было, інструментаў, шпрыцоў якіх-небудзь. Гуляцца гэта таксама любіла. Мусіць, гэта таксама аказала вялікі ўплыў на мой выбар. Но спецыялізацыя жа потым уже падчас вучобы адбываецца, так, у дактароў? Чаму менавіта хірургія? Да, ўсё правільна. Нават я ішла паступаць ва ўніверсітэт, будучы ўпэўненая, што я пайду на стаматолага, так як бы, у прынцыпе, мне бацькі падказвалі, раілі. Я асабліва, можа быць, пра гэта не задумвалася, таму што моя мэта была паступіць, ведаць, гэта так всё цяжка, і такая моя мара, і так всё трымценне такое. І мы, калі прыехалі падавацца, у дзень паступлення, і трэба было пісаць ужо там спецыялізацыю. Канешне, там пакуль што не размова не ідзе пра хірургію, там асобна стаматалагічны факультэт, педыятрычны, лячэбная справа. І вось я проста такая, і мы з татам прыехалі, я кажу, я на лячэбную справу пайду. І ён так кажа, як? Як бы планавалі ж зусім іншае. Я кажу, ведаю, вось так, хачу. І ўсё напісала, і, канешне, я ні секунды не шкадавала. Дакладна, я бы ніколі не смогла быць стаматолагам. Сэнсе, змагла бы, канешне, але гэта не маё. То бок гэта так нечакана нават было, так? Да, даволі нечакана, даволі. І, канешне, потым ужо выбар дакладнай хірургіі падчас навучання далёка не адразу прыйшоў. Некаторы час я хацела быць рэаніматолагам. Вось, і толькі ўжо калі пачалася практыка, калі як бы ты бачыш, што дзе, як бы што робяць дактары на сваіх месцах, тады ў нейкі момант, ўжо на больш старэйшых курсах, ужо прыйшла свядомасць, што толькі хірургія. Вось, калі ўжо так згадалі навучанне, так, то ці засталіся ў вас які-небудзь жахлівыя ўспаміны аб навучанні, там, мерцвякі, вось гэта куча вучыць, усяго запамінаць, што звычайна дактары дзеляцца? Да, пра мерцвякоў, там з першага курса, як бы, ідзе анатомія з трупамі. Мне ніколі не было ніякіх праблем з гэтым, ні з кроўю, ні з чым з такім, ні з трупамі, ніколі не было праблем. Быў, канешне, быў крыху жах, што вельмі шмат вучыць. Гэта з першага курса, гэта лацінская мова, гэта тэрміналогія, анатомія. Гэта вельмі цяжка і вельмі шмат. Мусіць, жахлівых такіх. Конечно, мне ўспаміны пра непрыемныя, пра пагрозу выключэння мяне з універсітэта. Гэта было звязана з маім удзелам у плошчы, з палітычнымі пунктикамі. Вось, але Господь так разруліў усё, што ўсё атрымалася добра.
Я нагадаю нашим слухачам, што гэта прамы эфір, і можна тэлефанаваць да нас у студыю, задаваць пытанні Антаніне. І Антаніна яшчэ практыкуючая каталічка. І вось у мяне будзе такое пытанне расказаць пра сябе з гэтага пункту гледжання. Наколькі пачынаць з біяграфіі? Самага ранняга узросту. Значыцца, моя сям'я не была каталіцкай з самага пачатку. Недзе да, не памятаю, да сярэдняга ўзросту. Мы проста не хадзілі нікуды. І потым праз сяброўку маёй сястрычкі, я з Баранович сама, даволі каталіцкі край. І вось так праз сяброўку сястрычкі спачатку яна пайшла ў касцёл, потым мяне павяла за сабой, вядома, як дзяцей. І потым неяк мы бацькоў, можна сказаць, прыцягнулі. Хаця таксама бабуля моя каталічка, то бок нейкі падмурак ёсць для гэтага быў. Ну, цяпер, канешне, гэта не параўнаецца. Уся моя сям'я актыўна практыкуючая каталіцкая. Я бы сказала, глыбока веруючая. Ну, таму, канешне, гэта цяпер для мяне не то, што частка майго жыцця, гэта аснова. Ну і цяпер вы належыце да парафіі Чырвонага касцёла, так, саманавіна? Да, тэрытарыяльна я належу да Залатой Горкі і хожу туды на супольнасць, але неяк так склалася яшчэ з універсітэта, калі я паступіла і калі з жыллём гэта шмат мяняеш і так далей, такі не ведаеш яшчэ куды падацца, такі самы цэнтр, самы проста гэта Чырвоны касцёл. І я туды як стала хадзіць, так і потым хоць шмат разоў хацела, спрабавала памяняць, не ўдалося. Я да цяперашняга часу туды хожу. У нядзелю на імшу гэта абавязкова там. А ці ўдзельнічаеце ў якіх-небудзь суполках, ці толькі это нядзельная імша? У Чырвоным касцёле гэта толькі нядзельная імша. Я хожу ў супольнасць каталіцкую малітоўную, Сіён называецца. Но мы, дарэчы, пачыналі сустракацца ў Чырвоным касцёле, і потым з цягам часу толькі потому что там пастаянна вялікі такі экшн і шмат рухаў, там же розных, шмат усяго праходзіць. І нейкая была праблема, потым узнікла з часам і з месяцам, і мы перайшлі на Залатую Горку. А можете расказаць падрабязней, што за суполка? Да, гэта супольнасць. Мусіць усё ж такі, калі казаць, бо яна вельмі даўно існуе, калі казаць пра пачатак яе нараджэння, гэта ўсё ж такі будзе звязана со школой христианского жыцця евангелизации, которая проходила тут так само давно, которую привезли до нас украинцы. І яна менавіта там як бы сутнасць, адна з як бы мэт, напэўна, навучання была тое, што касцёл гэта не толькі святары, так, што гэта павінна быць актыўнасць абавязкова свецкіх людзей, што ўсё трымае, як бы, не павінен святар усё арганізоўваць, як бы усіх цягнуць, прыцягваць туды, прымушаць нешта рабіць і так далей, што мы павінны праяўляць сваю актыўнасць, што мы гэта касцёл, так, што адказнасць таксама на нас і так далей. І што ўсё ж такі касцёл гэта супольнасць. Вядома, што нядзельныя імшы, так, гэта праяўленне тое, што мы супольна молімся, там супольна сустракаемся, але калі гэта толькі прыход на імшу, я лічу, гэта крайне недастаткова для сапраўднага каталіцкага жыцця, крайне недастаткова. І вось нейкая гэтай для мяне супольнасць цяпер гэта і малітва сумесная, которой, вядома, павінна быць і індывідуальная, але акрамя імшы гэта павінна быць супольная малітва, каб ты адчуваў эту супольнасць, тут як бы шмат не скажаш. І таксама акцэнт у нас на Слове Божым, гэта разважанне Бібліі, і мы пачыналі з нядзельных чытанняў, напрыклад, мы сустракаліся ў буднія дні, пачыналі разважаць тое, што будзе ў нядзелю, і потым проста гэтага стала так, шмат, мне здалося ўжо новы завет, запавет ужо все. І вядома, што яго да канца не будзеш ведаць, і там пастаянна новае і шмат, але вырашылі потым на стары запавет перайсці. І зараз мы разбіраем стары запавет, і усе, хто там, канешне, мы ўсе абажаем гэта, і там такія кладзезі проста ўсяго, і гэта супер. А хто у вас гэта ўсё праводзіць? Насамрэч, вось менавіта ў тым і была справа, што як бы таксама ў Менску цяжка знайсці
святароў, так, которые вольныя больш-менш, можа яшчэ пры касцёлах яны нейкія катэхезы і праводзяць, намагаюцца. Я ведаю, што гэта вельмі шмат імшаў, яны вельмі шмат у раз'ездах, гэта ўсе клопаты будаўніцтва, то бок як бы цяжка знайсці святара. І мы спрабавалі, там некалькі разоў спрабавалі, мы былі некаторы час без святара, і, ў прынцыпе, адзінае, што мы заўсёды баяліся такой ерасі там ніякай не было, да, тым больш, што стары запавет, гэта вельмі цяжка. Каб хтосьці заўсёды нас кантраляваў, слухаў там, пра што мы кажам, каб нікуды не зайсці там у неправільныя рэчышча. Вось, заўсёды шукалі святароў, іх намагаліся знайсці, і некаторы час намі актыўна займаліся капуцыны, мяняліся брат Андрэй, брат Ігар і брат Максім цяпер. Ну, гэта ўсё роўна праблематычна. Цяпер брат Андрэй з братам Ігарам маладзечна. Тэрытарыяльна гэта адрозненасць, яна, канешне, у іх няма шансаў патрапляць у будні дзень да нас на сустрэчы, таму яны аддаліліся крыху. Вось, ну і брат Максім намагаецца, хаця ў яго таксама вельмі шмат працы на сваёй парафіі, гэта далекавата, праблематычна. Але я кажу, што як бы гэта вялізны скарб мець святара ў супольнасці, гэта проста неабходна, можна сказаць. Але, улічваючы, што як бы праблема ёсць, лепш сустракацца, як бы браць, ну, разумееце, бо калі няма святара, атрымаецца, што супольнасць, ну, калі ускладваць на яго ўсю надзею, то няма святара, няма супольнасці. Вось, ну, як бы мы намагаемся і каментарыі самі рыхтаваць, як бы, ну, быць адказнымі самі, як бы. Это на раз на тыдзень у вас, так? Да, гэта раз на тыдзень. Я думаю, што пры ўсёй занятасці, як бы ўсіх, все працоўныя людзі, то бок часцей бы мы не змаглі, но раз на тыдзень, я думаю, што кожны паважаючы сябе каталік павінен выдзеліць час на дадатковыя нейкія, не проста раз на тыдзень на імшу, але плюс нейкія супольныя справы каталіцкія. Ну, то перанясу вас крыху ізноў на працу. Вось ці моліцеся вы на працы? О, на працы, вядома, не, канешне, не. У мяне няма... Перад аперацыяй ніякай няма малітвы? Абавязкова знак крыжа. Калі я там... Калі перапранаюць, я паспеваючы наш прачытаць, гэта вельмі добра. Ну, як бы часу такога там сканцэнтравацца перад разрэзам некаторыя з хірургаў, у тым ліку я, проста кажуць з Богам, і як бы мы пачынаем аперацыю. То знак крыжа, канешне, на большае там няма ні часу, ні часу. А якую-небудзь падтрымку вы адчуваеце на працы ад таго, што вы з'яўляецеся веруючым чалавекам, каталічкай? Ці гэта вось так на роўных з іншымі? Усё ж такі я прыхільнік таго, што перш за ўсё ты мусіш быць на працы прафесіяналам. Я, ну, скажем так, я раздзяляю гэтыя сферы. То бок, я пра сябе скажу, што я бы без веры я бы не магла, напрыклад, быць хірургам і не магла бы быць тым, кім я ёсць. Вядома, гэта маё ўсё, гэта моя аснова, гэта мой падмурак і так далей. Але пры гэтым жа я ведаю выдатнейшых хірургаў, которые, напрыклад, ну, я не могу сказаць, што яны, я могу сказаць, што яны, напрыклад, неверуючыя, так? Наколькі там іх сэрца, я не могу дакапацца, но яны, напрыклад, фармальна неверуючыя. То бок, для мяне на працы перш за ўсё, гэта асабіста моя падтрымка. Ну, я не могу сказаць, што я там лепш за кагосьці, альбо мне лягчэй за кагосьці, тому што я хрысціянка. Не могу такого сказаць. Я лічу, што на працы ты павінен быць прафесіяналам, ты павінен праяўляць свае веды, сваю, ну, як бы у гэтым сэнсе. Таму што у тым ліку я ведаю не вельмі прыемныя прыклады, калі людзі пазіцыянуюць сябе як веруючыя людзі, і которые не вельмі добра ў прафесіянальным сэнсе працуюць. Таму для мяне гэта крыху розныя рэчы. Ну, вось гэта вельмі стрэсавая ўсё ж такі праца, так? І, ну, гэта не сакрэт, што многія хірургі, напрыклад, співаюцца, я ведаю, просто так некалькі такіх выпадкаў. Ну, то няўжо вера, малітва, то, што ты менавіта з гэтай інтэнцыі робіш сваю працу, она не аказвае такой падтрымкі? Для мяне асабіста гэта... не пытанне пра алкаголь. Хаця пра алкаголь таксама цікава. Я кажу, што для мяне асабіста гэта ўсё. Мая вера, гэта, ну, гэта ўсё. Гэта не, мала сказаць, падтрымка, гэта ўсё. То бок гэта мой падмурак, гэта моя аснова, і як бы гэта тое, чаму я такая, якая ёсць, і як бы і працы таксама.
Так, менавіта, што стрэсавасць гэтая, яна занадта высокая, і як бы і кожны здымае стрэс як можа, і, на жаль, ну, праблема з алкаголем гэта адзін як з метадаў зняцця стрэса, да. Ёсць. Таму для мяне гэта падтрымка, але як бы, я ж кажу, усе здымаюць як бы стрэс як могуць, таму. Ну, вось, калі я так рыхтавалася да інтэрв'ю, мне сказалі вось запытаць абавязкова пра то, як яна ўладкавалася на такую дуже добрую працу. Это ж сапраўды была, мусіць, з Божай падтрымкай. Вось пытаюся. Раскажыце, можа, нашым слухачам, дзе вы працуеце, яшчэ раз удакладніце, і чаму так вось усе кажуць, што як жа так атрымалася. Да, гэта я працую ў абласной бальніцы. Для мяне, канешне, ну, зараз гэта нармальна. А, канешне, калі я там пачынала працаваць, для мяне гэта быў космас такі недасягальны. Было знайсці працу крайне цяжка. Ну, у прынцыпе, я ўсё сваё жыццё як бы разглядаю як Божыя цуды ў маім жыцці. Вельмі шмат, практычна на ўсім шляху, у такіх вызначальных момантах. Таму уладкаванне на працу таксама было такім, улічваючы, што я з беларускай мовай, дзяўчына, маладая была. І ў хірургію, канешне, гэта як бы гэта вельмі цяжка, таму Гасподзь так павёў, якраз так усё супала, і адміністрацыя не была супраць маёй беларускай мовы. І, ну, як бы так атрымалася, да, дзякуючы Богу. А яшчэ казалі, што вы хацелі размеркавацца не ў Мінск, а куды-небудзь на перыферыі. Ці гэта праўда? Часткова, таму што трэба сказаць, што я адпрацавала па размеркаванню 2 гады не ў Менску, і калі было размеркаванне, то я, можна сказаць, ну, вядома, што я хацела ў Менск, але і перш за ўсё я хацела быць хірургам і ў стацыянары хірургам. Гэта ў Менск, канешне, нерэальна было, і варыянт быў толькі паехаць на раён куды-небудзь на невялікі. Тады магчыма было быць хірургам і ў стацыянары. І да, я, канешне, выбіраючы паміж Менскам там, і, скажам, паліклінікай альбо нехірургічнай спецыяльнасцю, канешне, я абрала раёнчык для 2 год свайго жыцця, да. І што скажаце? Ці не ўсё так там страшна? Это ж такая страшылка вось існуе, так, вось пасля размеркавацца куды-небудзь. Да, часткова гэта праўда, што гэта страшылка. Гэта былі цудоўныя 2 гады майго жыцця. Для практыкі гэта выдатна, незамяніма, як там яшчэ назваць. Але, канешне, калі нават у Менску ёсць вельмі вялікія праблемы з абсталяваннем і з грашыма ў шпіталях, то, канешне, на раёне гэта ўсё нашмат яшчэ горш. Ну і дакументацыя там, канешне, мяне перш за ўсё мусіць там забівала гэта пісаніна, акрамя таго, што ты хірург малады, як бы працы вельмі шмат, вельмі. І гэта аперацыі, таксама запаўненне там дзённікі, напісанне і так далей. Мы павінны былі пісаць эпікрызы, выпіску, то бок афармляць самі усю. Гэта проста фізічна нерэальна. Я насіла дамоў такія стопкі гісторый хвароб, як настаўніца. Я проста, разумееце, я настолькі... Гэта мяне даводзіла, таму што гэта проста мяне нервы мои не вытрымлівалі. Таму я адпрацавала 2 гады роўна. І я не знайшла працу, я проста звольнілась, таму што, магчыма, для практыкі, для навучання, для... Магчыма, можна было б там яшчэ папрацаваць, но проста гэта пісаніна, которую складаюць на цябе, гэта нешта жахлівае. І потым пераехалі назад, вярнуліся ў Менск? Так, я вярнулася ў Менск. Я месяц, ну, як бы абжывалася, скажем так, дзесьці там ужо ж наладжвала сваё жыллё месяц, і пасля месяца вырашыла пайсці шукаць працу, бо ўсё так, канешне ж, нерэальна. І я інтэрнатуру праходзіла ў абласной бальніцы, таму першае, куды я магла ісці, гэта туды, бо там хоць кагосьці я ведала. Вось, і да, і Гасподзь так мяне благаславіў.
На той час, што, в прынцыпе, мне адразу атрымалася. Там якраз былі пертурбацыі з кадрамі, і атрымалася. Ну, то не магу не запытацца пра мову. Я вось калі пыталася характарызаваць Антаніну, так вось гэта беларускамоўны хірург, і гэта ганебна, што ў Беларусі прыходзіцца гэта падкрэсліваць. Ну, гэта так, і гэта такія вельмі мала такіх людзей у медыцыне. Ёсць яны, канешне, ёсць, але мала. То як вам з гэтым жывецца, раскажыце, вось як рэагуюць пацыенты, калегі на беларускую мову у Беларусі? Да, павінна сказаць, што в універсітэце, канешне, нуль падтрымкі не было зусім, хаця я там спрабавала беларускамоўную групу стварыць і так далей. Я лічу, што, канешне, вядома, з гэтай сітуацыяй ўсёй з мовай у краіне вельмі дрэнная сітуацыя, таму у тым ліку не выключэнне універсітэт наш, ніякіх там падручнікаў, это адзінкавыя людзі, которые просто вось сам выкладчык, это адзінкавыя выкладчыкі, которые хацелі штосьці зрабіць, і просто напісаў там адзін выкладчык, сам самастойна напісаў падручнікі, і яму можна было неяк там спрабаваць вучыць тэрміны, так, то як бы было вельмі цяжка, нуль падтрымкі. На раёне это вельмі цікава было, таму што, глядзіце, там же ўсё ж такі людзі бліжэй там да вёсак, так, здавалася б, павінна. Вось гэты наш сорам, так, такая наша несамадастатковасць, што вось тут размова, значыць, это там вёска, а для іх яны ж хочуць быць гарадскімі. І вось гэта такі дысананс, калі ты прыходзіш, і гэты там бабулькі, ці нават жанчыны і мужчыны сталага ўзросту, яны самі размаўляюць на добра, на палову ў беларускай мове, а калі чуюць цябе на беларускай мове такі, типа, там, размаўляю нармальна, альбо што вы там не вучыліся ў універсітэце, ведаце, такія дзікія, канешне, рэакцыі. Я павінна, канешне, сказаць, што таксама у раённай бальніцы, дзе працавала, я павінна сказаць, што там выдатны калектыў быў, і яны ніколі не ганьбілі мову, ніколі не казалі мне, што давай перайдзі-ка ты на расейскую. Да, я павінна быць, я ёсць удзячна ім за гэтае. І калі ўжо пераехала, вось для мяне момант X быў гэта пошук працы, таму што я ўяўляла, што я калі прыходжу, маладая дзяўчынка, которая, скажем, нічога не ўмею хірургіі, так, прыходзіць там, просіць уладкавацца на працу, і яшчэ аказваецца, што на беларускамоўная, ясна, і все плюсы. Да, я ўсё сабрала просто. Ясна, што ніхто не захоча гэтай лішнія праблемы, так, ніхто іх не хоча. І просто так супала, просто так атрымалася, што ўжо калі да глаўврача прыйшлі, тому што начмедам стаў хірург, который быў загадчыкам аддзялення падчас маёй інтэрнатуры, ён мяне ведаў, у прынцыпе, ён нейтральна ставіўся да мовы, ён ніколі не казаў мне перайдзі на расейскую. Вось, ён быў начмедам і галоўны ўрач. Калі мы прыйшлі да галоўнага ўрача, я сур'ёзна, я думала, што, зараз я паразмаўляю па-расейску, просто выйду на працу і буду, як бы кажацца, што я беларускамоўная. І мне такая была вельмі вялікая ломка, і вось гэты момант, калі я ўся трымчу, гэты галоўны ўрач, который першы раз мяне бачыць, который чамусьці ён павінен браць мяне на працу. І я трымчу, і штосьці там, якія пытанні пайшлі, і я разумею, што з мяне гэта беларуская мова выплывае, которую я хацела, як бы, прытрымаць крыху. І яна просто выплывае з мяне. І ён кажа, а вы што, па-беларуску размаўляеце? І такая пауза. І я кажу такім шэптам, так. І ён кажа, такая зноў пауза, ён кажа, то дзякуй Богу. Я не ведаю, это, конечно, акрамя як цуд, гэта сказаць немагчыма. Просто, да. Вось, і на працы цяпер гэта вельмі супярэчлівыя адносіны. Я не... Канешне, я таксама удзячна сваім калегам, потому што я калі ўжо вярнулася туды, я таксама ведала там, і былі калегі, которые казалі просто, ты ж не ўздумай пераходзіць на расейскую мову. Просто вось так казалі. Хаця ніхто з іх, разумееце, ніхто з іх там ні фанат, ніякіх праяўленняў не мае. І да, і гэта вельмі цяжка, розная рэакцыя ад пацыентаў.
І што я хочу сказаць, што абавязкова, калі ты працуеш, толькі чалавек, які працуе рэальна ў сферы такой вось практычнай у Беларусі, у нармальным прадпрыемстве альбо там, дзе толькі ён можа зразумець, што ніколі твая мова не будзе чысцюткай, як бы, таму што ёсць скандальны, то бок я, напрыклад, раней я за гэтую чысціню сама радзела, і як бы я заўважаю такую штуку вельмі цікавую ў беларусах, незразумелую мне. Яны ніколі самі як бы вот не робяць ніякіх намаганий, ні слова там не скажуць, але яны заўсёды будуць цябе нават у добрым сэнсе. Яны скажуць, а гэтае слово хіба не з расійскай мовы? Разумееце, такія рэчы, хаця здаецца, гэта нармальныя людзі, яны не супраць мяне, яны не супраць мовы. Но вось гэта, мне здаецца, это такая рэакцыя на тое, што мы реально без мовы. І вось гэта такое пачуццё сораму ці такое, я не ведаю, як гэта патлумачыць. Я ўпэўнена, што ёсць гэта псіхалагічны такая штука псіхалагічная. І у добрым сэнсе шмат хто будзе казаць, альбо там, а вось тут у цябе там расійскі гук. І я, ведаце, я ўжо некалькі год вельмі спакойна да гэтага стаўлюся. Я, калі трэба, я скажу расійскае слово, калі я ведаю, што гэты тэрмін будзе незразумелы ўсім. Дай Бог, я цяпер кажу, дай Бог, Божа, каб яны зразумелі хаця бы базавыя, без тэрмінаў, альбо там без чаго. Цяпер я вельмі спакойна да гэтага стаўлюся. І калі хтосьці мне раней, хтосьці скажа, ну ты старайся там да чысціні мовы, я цяпер абавязкова скажу. Вы пастарайцеся што-небудзь зрабіць для гэтага, і потым будзем размаўляць. Я вельмі даволі жорстка як бы прерываю гэтыя размовы. Пра чысціню мовы да мяне не падыходзіць. Таму што я бы хацела, я ведаю, як бы, як гэта практычна, таму. А ўвогуле для тых, хто хоча ўвогуле говорить па-беларуску, ёсць усё ж такі і слоўнікі, так, і ўвогуле матэрыялы? Літаральна нядаўна пісала дзяўчынка мне з універсітэта, которая цяпер навучаецца, мы з ёй незнаёмыя. Яна напісала, да, ці гэта магчыма ўвогуле в універсітэце навучацца, ці там ёсць нейкія падручнікі. На жаль, канешне, база нулёвая просто. Як бы я бы сказала, што з адукацыяй ўсё вельмі дрэнна, што няма там замежных каких-то сучасных, да, што гэта ўсе падручнікі какие-то старыя, там так далей. З беларускай мовай ўсё яшчэ горш. Ёсць, вось я кажу, што адзінкавы быў выкладчык у нас па анатоміі, который не размаўляў, але ён падтрымліваў, ён бы хацеў, калісьці, мусіць, пісаў па маладосці какие-то працы, стараўся па-беларуску. І па гісталогіі таксама быў выкладчык, который намагаўся. Яны такія былі ўсе, ніхто не размаўляў з іх, яны такія завуаліраваныя ўсе. Ну, калі мы размаўлялі, я і сяброўка моя, то яны выкрываліся, адразу гэта такая лакмусавая паперка, адразу все праяўляецца, хто які, ты, канешне, іх не можаш не ведаць. Ну, я скажу так, што вось гэты адзіны падручнік, ён быў для мяне асновай тэрміналогіі, который напісаў наш гістолог. А іншыя выкладчыкі, которые адзінкавыя, але падтрымлівалі нас, яны просто былі натхненнем, я без іх бы не змагла. Ну, карацей, такой сітуацыі, што вы штосьці медсястры кажаце па-беларуску, яна не разумее, што вам падаць падчас аперацыі, не было. Значит так, я намагаюся, насамрэч, гэта не вельмі смешна. Это не вельмі смешна, я просто жартам так пытаюся. Сур'ёзная сітуацыя? Я так скажу, што я... у маім калектыве ведаюць все, што я беларускамоўная. У спакойнай сітуацыі, у звычайных сітуацыях, калі гэта нічога тэрміновага, я магу сказаць што-небудзь там медсястрычкі, і яна можа глядзець на мяне такімі вачыма і не разумець, што гэта такое, я ёй перакладу альбо патлумачу, што гэта. Но калі гэта сітуацыя экстреная, альбо гэта трэба нешта хутка рабіць, вядома, я ніколі не дапушчу такога, каб гэта был, калі мне няма і 5 секунд, у экстреннай сітуацыі няма 5 секунд, каб нават чалавек пераклаў у галаве нешта, нават калі я ведаю, што ён ведае гэту мову. І я гэта скажу па-расійску, тому што, канешне, боже, тут непараўнальна жыццё чалавека і здароўе і так далей, мова надыходзіць на другі план. А вось яшчэ добра беларускамоўнасцю трошкі разабраліся, а вось яшчэ тое, што вы дзяўчына, і некалькі разоў падкрэслілі маладая дзяўчына ў хірургіі, ці гэта не складала цяжкасці? Да, вядома, трэба сказаць, што я заўсёды гэта казала, ніколі гэтага не саромілась, што хірургія – гэта мужчынская прафесія, няхай феміністкі плачуць.
гэта мужчынская прафесія з усіх пунктаў гледжання. І як у любой прафесіі, напрыклад, мужчынскай, скажем так, ёсць абавязкова выключэнні, так? Ва ўсіх, я лічу, да, можа жанчына там быць, але гэта правільна і мусіць быць адзінкавыя выпадкі. Я павінна сказаць, што зараз сітуацыя вельмі дрэнная, тому што зараз у нас у гэтым годзе прыйшлі інтэрны, іх 16, і толькі 3 хлопца. І гэта кажа пра тое, што вельмі ўсё дрэнна. Але калі яшчэ вось я была, у нас былі адныя хлопчыкі практычна, ну, адзінкавыя дзяўчыны, канешне, па парочку было. І да, і гэта цяжка, но мне дапамагло тое, што я реально разумею, што гэта мужчынская прафесія, я з гэтым зміраюся, я разумею, што я без хірургіі не магу і не хачу, таму я вельмі спакойна, я ведала, што калі я навучуся, гэта проста, ты павінен як бы добра рабіць сваю працу. Калі ты добра робіш, ніхто не глядзіць, якога ты веравызнання, з якой ты мовай, альбо хто ты па полу, так, по прыналежнасці. То бок я ведала, што моя задача была проста працаваць. Не даказваць нікому нічога, не біцца ні з кім, ні аб чым, проста працаваць. Ну, вось патлумачце, чаму так? Чаму вось вы так лічыце, што это мужская прафесія? Да. Это менавіта за стрэсавасці такой? Гэта за ўсяго. Перш за ўсё гэта стрэсавасць, таму што ўсё ж такі вот за мужчына. Ну, я кажу, што ёсць выключэнні. Зараз я буду казаць рэчы, я ведаю, што гэта непрыемна, ну, як бы, можа, шмат хто не згодны, непрыемна. Я скажу так, што псіхалогія мужчыны і жанчыны, яна катастрафічна розная, так? Вось гэтая халоднасць галавы, вось гэтая невзбалнашанасць эмоцый, так? Не гэтыя істэрыкі, которые характэрны для жанчын, гэтая там паніка, которая нас лёгка ахоплівае, так? Вось гэтыя перапады настрою, которые для нас характэрны. Яны не характэрны для мужчын. Я бачу, як мужчыны у мяне на працы, як яны перажываюць, напрыклад, усе, ну, стрэсавасць для мяне, разумееце, мне цяжка сказаць, тому што гэта праца, яна вельмі цяжка. Мне цяжка нават данесці, наколькі гэта ўсё стрэс, ну, мы кажам стрэс, да, ён паўсюдна у нашым жыцці, но тое, што з хірургам адбываецца, гэта як бы немагчыма пераказаць, як бы немагчыма перадаць. Калі не дай Бог, это некая памылка твоя, так? Калі не дай Бог, там пацыент памірае, гэта проста я не магу вам у словах, да, данесці, што гэта. І мужчыны і жанчыны перажываюць гэта па-рознаму. У нас маладыя мужчыны, так, яны з седымі валасамі ходзяць, так? І то яны гэта мужчыны перажываюць, да? А жанчыны, як бы, я за ўсіх не буду казаць, для мяне гэта раз. Другое, што вось гэтая стрэс, па-першае, асабістае перажыванне, што гэта дрэнна для здароўя мужчыны, дзяжурыць уночы, так, стрэсаваць пастаянна гэта дзікая адказнасць на табе. Гэта вельмі дрэнна для здароўя, для любога чалавека, для мужчыны, так? Але для жанчыны гэта удвая горш. Перш за ўсё для сябе, потым вось гэта нават у экстранных сітуацыях, там на аперацыях, так далей. Вось гэта больш такая халоднасць мужчыны, такая вот, калі ён не мяне, ну, яна важная. Як бы у такіх сітуацыях я намагаюся паводзіць сябе як бы, ну, груба скажем, як мужчына, да, халоднасць. Я дома потым прыходжу, я магу там бо я не хочу мяняць, я не хочу становіцца мужчынам, так? Но моя праца патрабуе мужчынскіх якасцей нейкіх. То бок я не хочу як бы давіць у сябе дзявочасць. Я люблю перапады свае настрою, я люблю гістэрыць, я люблю плакаць, я люблю як бы я ўсё люблю, што з дзяўчынай звязана. І я гэта магу дома праяўляць, а на працы як бы не вельмі. І нешта яшчэ хацела. Да. І, канешне, фізічна таксама. Акрамя стрэсавасці ўсёй гэтай, вы ведаеце, для тышначныя дзяжурствы, так, яны, альбо то, што ты стаіш на аперацыі, там, 6 гадзін, а потым яшчэ некая экстрэнная аперацыя. Ну, ёсць прафесійныя праблемы са спінамі, прафесійныя праблемы з венамі на нагах, так, таму што гэта такая праца. Ну, для мужчыны гэта вось так, а для жанчыны гэта яшчэ і некія гарманальныя парушэнні, гэта начныя дзяжурствы. Гэта дрэнна. Гэта вынослівасць, калі ты, ну, то есть там на крючках стаіш шмат. Зараз ёсць лапараскапія, але ўсё роўна гэта вынослівасць, яна такая больш мужчынская.
Антонина, расскажите что-нибудь светлое. Что... Я боялась, что я все дело не буду рассказывать. Что просто падтрымлівае, што узнагароджвае вас за ўсё вось гэта? Конечно, боже мой, я перш за ўсё павінна сказаць, што гэта самая лепшая прафесія ў свеце. Гэта самае цікавае, больш няма нічога такога цікавага, як хірургія, гэта космас, гэта чалавек унутры, я ўсё гэта абажаю, прям вот мне такое благаговение, я ўся ў трымценні. Гэта супер цікава, гэта... Я просто обожаю, я не могу рассказать, как я обожаю свою профессию. Ну, вось гэта, напэўна. Да, гэта ёсць узнагарода. Я лічу, што ўсе, хто працуюць цяпер у медыцыне, асабліва ў хірургіі, гэта ўсе вельмі крутыя людзі, которые такія альтруісты, ведаеце, таму што заробак, як вядома, у нас ва ўсіх плачэўны, нагрузка ў нас дзікая, толькі вось гэта любоў да працы, толькі альтруізм, толькі вось гэта, ну, любоў да працы, буду казаць я, да. Любоў да працы, яна ўсё выратовае. І яно таго вартае, хаця яно, на жаль, вось гэтая вось сітуацыя, которая ёсць цяпер, і гэтая сістэма, яна можа і вельмі шмат, скажем так, прымушае медыкаў пакідаць сваю прафесію, так, і, магчыма, ну, яна крыху так падаўляе гэтую ўсю такую нашу романтычнасць і любоў да, можа падавіць, скажем, гэтую любоў да прафесіі, на якой мы ўсе плывем. Ну, то бок я зразумела, што бліжэйшая будучыня ваша там, так? Не бачыце, не думаеце там перайсці кудысьці, вось хірургія, яна... Я вельмі вельмі доўга так думала, што да, ну, моя толькі хірургія, я ведаю, но сутнасць такая, што першае гэта я не хачу, ведаеце, азлобіцца. Зараз у нас, ну, што тут казаць, як бы усе спытаюць чалавека на вуліцы, усе пачнуць хаяць, ах, якія дактары, ах, якая сістэма. Вы спытаеце у доктара, пачнуць хаяць, ах, якая сістэма, ах, як нам жыць, мы бамжы. Ну, то бок мы жывем за ежу, так, наш заробак хапае, ну, пракарміцца, так. І я вельмі доўга думала, што гэта немагчыма памяняць, немагчыма проста памяняць працу, што я буду працаваць за бесцэнак, але я кажу, што проста ёсць небяспека. Вот зараз я адчуваю, што ёсць небяспека, што гэтая сітуацыя, которая ёсць зараз, я яе назову выжываннем, калі выжываюць дактароў. Разумееце, калі выжываюць дактароў з прафесіі, з краіны і так далей. Таму што, ну, насамрэч, як бы працаваць тут крута, як бы не вельмі рэальна. І вось гэта, я баюся, што гэта ўся сітуацыя, што яна можа, ну, як бы крыху падавіць маю любоў. Я не хачу азлобіцца, так, на людзей, хаця ўжо калі я спускаюся ў прыёмнік, а там, ну, ляжыць, скажем так, мужчына, які, ну, да прыкладу, 3 ночы, так, я працую суткі, я раблю аперацыі, у 3 ночы мяне клічуць у прыёмнік, я спускаюся, там ляжыць, ну, чувак, который там 3 месяца бухаў, і зараз ён проста ў 3 ночы ён вырашыў, ну, показацца таму, што яму стала дрэнна. Не таму, што яму стала дрэнна, а таму, што проста ён перапіў, да, і ён уже, ну, ўсё, ён перапіў, ён уже больш не можа піць. Разумееце, у мяне тады у мяне я готова яго вось так взяць, як грушу, пакалашмаціць. І, ну, я не хачу, я ведаю, што як бы ёсць здаровая, так, ну, як бы здаровая, но я не хачу азлаблівацца на пацыентаў, я не хачу станавіцца вось злобнай, я не хачу, каб падаўлялася моя любоў, вось гэта возвышаная любоў да хірургіі, да медыцыны. Таму, калі вось настане, разумееце, я не буду жаць до конца, каб вот я не сыду з медыцыны, я так не скажу ніколі. Калі прыйдзецца, то я ніколі не патапчусь па сваёй мары, ведаеце, па сваёй прафесіі. Я ніколі не дапушчу, каб я стала азлобленай, альбо каб я згубіла гэтую першае каханне да сваёй прафесіі. Таму зараз я разглядаю ўсе варыянты, ніколі не буду зарекацца. Я раней была вельмі такой радыкальнай. Зараз я зраблю ўсё, каб быць хірургам, каб працаваць, але в цяперашніх умовах даволі ўсё цяжка, таму нічога не буду зарекацца.
Ну, я б хотела, каб вы засталіся у прафесіі. Каб все ж такі умовы памяняліся, а не чалавек вымушаны быў сысці з іх. Ну што, дзякую, Антаніна, за цудоўную размову. Я просто не ведаю. Спадзяюся, я нікога не напужала. Ну так. Не ведаю, можа... Блин, мне як доктору, мне заўсёды хочется сказаць, што как-то трэба все это памяняць крыху, што мне хочется, каб адносіны людзей светскіх былі крыху іншымі. У нас все роўна ёсць сітуацыя ўсё роўна такая, што часцей за ўсё у праблемах са здароўем віна чалавека ёсць. То бок тактыка такая у нас, што чалавек не сочыць за сваім здароўем Беларусі, так? Я скажу, што таксама праблема ў тым, што каштоўнасці, не так размеркаваны каштоўнасці. У нас няма, што жыццё чалавека на першым месцы, што здароўе чалавека гэта на першым месцы. У нас няма гэтага ні ў сістэме як бы глобальна, ні асабіста. І мы як бы такія ўсе жывем, потым у тебя праблем са здароўем, і ты прыходзіш, ты ўсё, што ты вот там за некалькі год ты там не харчаваўся добра, не займаўся, не сам не глядзеў за сваім здароўем, ты прыходзіш, і потым ты зараз такая сітуацыя практычна як бы распаўсюджаная. Все прыходзяць такія: дык што, вы нам не дапаможаце, вы нас не выратуеце. Ну, класна, конечно, мы ўсё зробім, но няма гэта спіхвання адказнасці на дактароў, да. І гэта такая непавага, которая зараз няма гэтага, што доктар, да, што гэта, гэта чалавек, гэта яго праца такая каштоўная тваё. Зараз доктар, у нас медсёстры кажуць: пакладзі доктара у парога, дык ногі вытру цябе яго. На жаль, такая не вельмі добрая сітуацыя. Таму, можа быць, калі б вядома, што як бы сістэму трэба мяняць, я там не магу ўсё сказаць, як бы ўсё, што трэба там памяняць, можа, хаця бы можна гэты адносіны как-то памяняць да свайго здароўя, да павагу какую-то да доктара мець, так? Вось гэта хацелася б, мне хочется данесці как-то это людзям, потому што мы варымся ў сваім, усе жывуць як бы ў сваім, і такой непаразу, такі просто пропасть, да, паміж намі, яны прыходзяць такімі, зараз напісаць скаргу, то все неправильно, так неправильно. Зараз вось сходу прыходзяць, месяц назад там была траўма, яны прыходзяць у прыёмнае аддзяленне, паглядзіце нас. І калі мы кажам, што ввогуле, калі у вас месяц назад была траўма, варта схадзіць у паліклініку, у нас вельмі распаўсюджана. Дык што вы мне не акажаце дапамогу? Гэта прыёмнае аддзяленне, разумееце? Мы для экстрэннай дапамогі. Калі чалавека, у нас аперацыі і так далей, калі мы будзем прымаць там людзей, которые просто ў паліклініку павінны былі б схадзіць, да, а не з-за таго, што яны не хочуць узяць, я ведаю ўсю гэту недаступнасць і так далей. Уся праблема, яна глобальная, да. Гэтыя адносіны, калі там мы скажам: вы сходите в поликлинику, они скажут: а дайте-ка телефон горячей линии, альбо дайте-ка книгу скаргаў. А у нас система, у нас доктор не абаронены, у нас система гарячая лінія, ўсё, ты павінен прыняць, хоць ён псіх, хоць ён бомж, хоць ён хто, хоць у яго няма паказанняў для того, каб ты яго прымаў. Ты павінен прымаць, таму што это такая сістэма. Это ўсё так неправільна. Трэба шмат памяняць. Но мой пасыл, што да людзей такіх светскіх, асабліва хрысціян, гэта каштоўнасці, да, гэта такія. А я сустракала пацыентаў хрысціян, якія ледзьве не пракліналі Ісусам, іменем Ісуса, да, не пракліналі дактароў ні за што. Такі дысананс, што, как-то трэба крыху гэта памяняць, таму што калі ты не паважаеш таго, хто займаецца тваім здароўем, ён табе не дапаможа, не ў сілах дапамагчы, разумееце? Калі гэта знявага такая, няма гэтага, што это рэальна. Не працуе сістэма тады. Таму пасыл да людзей крыху памяняць стаўленне. Спадзяюся, нікога не напужала, не загрузіла. Дзякуй. Пахвалёны Ісус Христос. Навекі вечныя. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.